Дозвольте представиться, лейтенант Вышукович. Зловили тунеядца по новым законе. Представьтеся імёмі прозвішчам поўнымі, расскажите про свой день працоўны. Ну, гэта, завуць мяне Сярога Дзялок. Звычайны мужик, пара рук, пара ног. Прачнуўся зранку а 6, як звоны, гарбаткі папіў і пайшоў на раён. Спачатку шукаю металалом, арматура, медзь, алюміній, усё мы бяром. Нагружу на спіну сабе кілаграмаў па 30 і іду здаваць да прыёмшчыка Віці. Пасля гэтага таксама бутэлькі шукаю, падбіраю, мыю, этыкеткі здзіраю. 3 гадзіны ў чарце да прыёму шклатары, і ў кішэні ляжаць мае ганарары. Яшчэ магу дровы пакалоць, каму трэба, панасіць і паскладаць за лусту хлеба. Так і раблю ўсё, што бачыць вочы. Вось так звычайна мінаюць дні і ночы. Ты здраднік і дармаед, ты яў зашмат котлет, во ўсіх бедах вінаваты тунеядец. Ты здраднік і дармаед, не зарабіў сабе на абед, во ўсіх бедах вінаваты тунеядец. Так, добра, што прынялі закон. Будзе для нас карысны ён. Я дэпутат і сам яго выдумляў. Потым на кнопку ціснуў, галасаваў і прымаў. А праца моя цяжкая, божа мой. Калі ціснуў на кнопку, нацёр мазоль. Ад сядзення ў фатэлі нажыў гемарой. Нікому не жадаю долі такой. Карацей, думаю пра лёс народу, ахоўваю рэдкіх птушак прыроды. Таму ў дэпутацкім рэстаране ем толькі свініну і бараніну. Тут яшчэ атрымаў новую кватэру. Цяпер во думай, што рабіць з гэтай халерай. Карацей, стрэс і нервы ўсё кіпіць, а тунеядцам галава не баліць. Ты здраднік і дармаед, ты яў зашмат котлет, голова набітая ватай тунеядец. Ты здраднік і дармаед, не зарабіў сабе на абед, голова набітая ватай тунеядец. Цирк за дротом на радио Свобода. Дозвольте представиться, лейтенант Вышукович. Зловили тунеядца по новым законе. Представьтеся імёмі прозвішчам поўнымі, расскажите про свой день працоўны. Ну, гэта, завуць мяне Сярога Дзялок. Звычайны мужик, пара рук, пара ног. Прачнуўся зранку а 6, як звоны, гарбаткі папіў і пайшоў на раён. Спачатку шукаю металалом, арматура, медзь, алюміній, усё мы бяром. Нагружу на спіну сабе кілаграмаў па 30 і іду здаваць да прыёмшчыка Віці. Пасля гэтага таксама бутэлькі шукаю, падбіраю, мыю, этыкеткі здзіраю. 3 гадзіны ў чарце да прыёму шклатары, і ў кішэні ляжаць мае ганарары. Яшчэ магу дровы пакалоць, каму трэба, панасіць і паскладаць за лусту хлеба. Так і раблю ўсё, што бачыць вочы. Вось так звычайна мінаюць дні і ночы. Ты здраднік і дармаед, ты яў зашмат котлет, во ўсіх бедах вінаваты тунеядец. Ты здраднік і дармаед, не зарабіў сабе на гемарой. Нікому не жадаю долі такой. Карацей, думаю пра лёс народу, ахоўваю рэдкіх птушак прыроды. Таму ў дэпутацкім рэстаране ем толькі свініну і бараніну. Тут яшчэ атрымаў новую кватэру. Цяпер во думай, што рабіць з гэтай халерай. Карацей, стрэс і нервы ўсё кіпіць, а тунеядцам галава пет, во ўсіх бедах вінаваты тунеядец. Так, добра, што прынялі закон. Будзе для нас карысны ён. Я дэпутат і сам яго выдумляў. Потым на кнопку ціснуў, галасаваў і прымаў. А праца моя цяжкая, божа мой. Калі ціснуў на кнопку, нацёр мазоль. Ад сядзення ў фатэлі нажыў